Прафесор Уітні Фокстрот. Нарэшце вы адкажаце за свае злодзеянні. Што тут варыла? Вучыла. Калі вы уступілі ў кааліцыю хаоса, вы павінны былі ўзмацніць нашу пазіцыю ў свеце. Нам трэба дурныя лялькі, якімі мы маглі б кіраваць. Але ж вы выкарыстоўваеце сваю моц, каб навучаць дзяцей. І нават тупых. Я думаю, ён пра Мэнді. Мы мусім навучаць. Я хачу, каб дзеткі бачылі тое, што я бачыла. Каб яны зразумелі, які неперадказальны, шалёны, страшны і цікавы ў нас свет. Можа, хто-небудзь з іх нават паступіць у Машэрава. Хопіць мне! Ад імя кааліцыі хаоса ты застанешся ў размернасці Q назаўсёды. Мы тут закраслі? Так, у месцы, дзе не адбываецца нічога. Часу ўвогуле не існуе. Пачакайце, гэта гучыць як падоўжанка? Так, мы што, на падоўжанцы навечна? Навечна, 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 навечна. Жосць. Што яшчэ за кааліцыя хаосу? Сакрэтная арганізацыя звар'яцелых навукоўцаў, якія кіруюць светом. Вы адмовіліся ад кіравання светам, каб проста вучыць нас? Можа, вы не такая благая, як я думала? Так. У мяне ёсць яшчэ крыху сэрца. Але без маёй указкі мы не зможам адсюль выбрацца. Можа, паспрабуеце? Гэта будзе небяспечна, тупа і, хутчэй за ўсё, бессэнсоўна. Але гэта менавіта тое, што мне падабаецца. Выглядае хярова. Ведаю. Наўрад ці яно запрацуе. У гісторыі шмат людзей, якія шмат чаго спрабавалі і былі за гэта пакараны. А чым я тады горш за іх? Эй, мы справіліся? Што гэта было? Бляха, гэта блага. Размернасць Q сплялася з нашай рэальнасцю. Ого, яно нестабільнае. Але мы ж як бы вяртаемся дадому. Так, мы ў Рыме, 897. Выдатны час, каб паказаць, якой несправядлівай можа быць справядлівасць. Вось гэты мужик. Істец, прокурор і суддзя у судовым іску. Папа Стывен Сёмы. Ха-ха, баця Стив. Абароны прадстаўляе апошні папа, папа Фармоза. Але новыя папы з'яўляюцца пасля смерці апошніх. Гэта так. Папа Фармоза ўжо мёртвы 7 месяцаў. Што за херня? Запросіце абаронцу. О, мой новы кашмар. Гэтая цяжба, вядомая як трупны сінод, азначае пачатак самага карумпаванага перыяда ў гісторыі папства. Вядомага як, я не жартую, парнакратыя. Я, канешне, звычайны папа, але ў суд трэба прыходзіць чыстым і прыбраным. Фармозу абвінавачвалі ў ілжэсведчанні, у незаконнай каранацыі, а таксама, што ён незаконна стаў папай. Адкажы-ка мне, Фармоза, калі гэта твоё сапраўднае імя. Як ты мог стаць папай, калі апошні папа Іоанн VIII адабраў у цябе гэтае права? Здаецца, ён не адкажа. Не, таму поп Стив загадаў маладому дзякану схавацца за Фармозай і адказваць замест яго. Тут шмат мух і больш я не магу нічога сказаць. А гэта зручна. Духавенства назірала, як поп Стывен абражаў і крычаў на труп. Час ад часу дазваляе дзякану нешта сказаць замест Фармоза. Чаго і варта было чакаць, Фармозу прызналі вінаватым. Яго пазбавілі паўнамоцтваў, адрэзалі 3 пальцы з яго правай рукі, Больш не зможаш перахрысціцца. І быў пахаваны за горадам у яме для незнаёмых людзей. І ўсе твае рашэнні, якія ты прыняў падчас сваёй службы, прызнаюцца несапраўднымі. Менавіта ў гэты час ён зрабіў вас папай. Ладно, давайте гэта пакінем так, як ёсць, але ўсё астатняе... Забіце зяпы! Усяклі! Так сказаў папа. Боже мой, ну што я марную сваё жыццё?
І навошта? Ён жа мёртвы. Хутчэй за ўсё, гэта быў палітычны тэатр. Папа Фармоза і папа Стывен прадстаўлялі розныя палітычныя фракцыі. Гэта магло быць нагодай для Стывена пасмяяцца са сваіх апанентаў. Ведаеце што? Я перадумаў, кіньце яго ў раку. Вы сур'ёзна? Я толькі што яго зноў пахаваў. Боже мой, як вы мяне зашлыхалі. Канешне, папа мог быць проста вар'ятам. Маеш рацыю, ніхто не любіць шалёных пап. Насамрэч, людзі любілі Фармозу. І, канешне, гэты стендап ім не спадабаўся. Праз кароткі час папу Стывена кінулі ў турму. Што? Што это такое? Не-не-не, не чапаць болясне. Каб вы обосраліся, пацерціся не было чым. О не, папа, о. Калі ласка, зрабіце што-небудзь. Праз месяц папу Стывена знайшлі павешаным у сваёй камеры. Наступны папа скасаваў іск, Фармозу выцягнулі з ракі і рэабілітаваны ў храме святога Пятра. Дык гэта, і ўсё было добра? Канешне, да 900-х гадоў. Калі папа Сергіус загадаў выключыць Фармозу з царквы. Папу сюды, папу туды. То бок гэтая судовая цяжба цалкам залежала ад рашэння аднаго чалавека? Менавіта. Вось бляха. Казку трохі глючыць, я паспрабую яшчэ нештачка. Нам трэба адсюль выбірацца. Гэта жорсткае і нязвычнае месца. Якое катаванне можа быць больш жорсткім, чым бясконцае нічога? Мы ж домой ішлі. Планы змяніліся. Жасць. Затое ў нас з'явіўся час даведацца пра адно з самых незвычайных катаванняў. Гаму. Хары! Каб забіваць людзей, старажытныя персы час подчас выкарыстоўвалі вось гэта. О, якая мілата. А што, калі я скажу вам, што такое катаванне называлася... Лодкі. Я з бацем на лодках катаўся. А вось хер вам у вочы. Ахвяру клалі ў лодку, а затым... Кармілі малаком і мёдам. Гучыць норм. Пасля цела ахвяры таксама змазвалі малаком і мёдам. Я адчуваю напружванне ў вашым правым плячы. Так, ось тут. Мисс Фокстрот, з вами ўсё нармальна. Нешта вы да сябе непадобнае. А пасля другую лодку прыбіваюць цвікамі да першай лодкі. А, ну ясна. Гэй, доктор, гэта таксама частка працэдуры? Ахвяру працягваюць карміць малаком і мёдам. Ой, Савушкін не п'ю. Гэта прыцягвае насякомых, мухі, пчолы і восы. Ладно, можа спынім працэдурку, а? Насякомых так шмат, што яны цалкам пакрываюць твар ахвяры. А божухна. Гэта яшчэ не ўсё. Праз малако у ахвяры пачынаецца панос. Ён застаецца на возеры з насякомымі на твары, гніючы ва ўласным гаўне да наступнага дня. Ёбушкі. А на наступны дзень яго кормяць зноў. Не, дзякуй, я сыты. Можа, потым? Я толькі нядаўна паеў. Лодка павольна запаўняецца дзярмом. Ой, да ёпта. У якім размножваюцца чэрві і іншыя істоты. Драць мяне сямёра. Праз некалькі дзён ахвяра памірае ад септычнага шоку. А целам, якое гніе ва ўласным дзярме, кормяцца насякомыя. Гэта самая жудасная рэч, якую я калісьці чула. Але малачко і мёд я ўсё ж такі буду кушаць. Каб цябе. Задрала, бля. Ды працуй ужо. Гэтую статую прысудзілі да смерці, калі яна закахалася ў мужчыну. Што за халера? Гэты асёл патрапіў у суд у Англіі ў 19 стагоддзі за тое, што нейкі мужык яго вышлыхаў. Што за халера? Гэтая курыца была сведкай у справе пра выкраданне кур. Што? У Вірджыніі. У 1876-м. Халера. Яе паказанні дапамаглі вынесці прысуд. Што за халера? О,
Нічога не атрымліваецца. Указка не працуе, як і не працуе адчуванне справядлівасці ў людзей. Ну вось і ўсё, мы тут закраслі. Не, я не буду з гэтым мірыцца. З намі самы геніяльны мозг. Тая, хто зробіць усё, таму што ёй насраць. Той, хто гатовы на ўсё, толькі каб паднасраць дырэктару. І... брат, дараў. Я ўпэўнена, што мы разам з дапамогай тваёй указкі знойдзем адсюль выхад. Маеш рацыю, мы заглянем у кожны куток гісторыі і возьмем усё, што нам трэба, каб здзейсніць самы неймаверны пабег з турмы. Нават калі нам трэба вельмі шмат часу. Так, а колькі часу? Хутчэй за ўсё мы побачым яшчэ больш шлыханутых рэчаў. Але я буду працягваць вас вучыць, а вы даведаецеся. А мне што рабіць? ёй усяко. Наколькі шлыханым і вычварэнскім можа быць гэты сраны свет? Толькі не гэта.